Каю! Купер супраць кота. Счастливые туристы. Поехали ў паход, поехали ў паход, нарэшце поехали. Тата! Лагер з кемпінгам і аквапарк былі ў тым баку. Ага, гэта папулярнае месца. Але гэтым разам мы будзем бунтарамі. Будзем цешыцца прыродай далёка ад суседзяў і гарадскога шуму. Гучыць крута, але навошта мы ўзялі кота? Коты не жывуць у палатках. Пакінь яго ў спакоі. У яго таксама вакацыі. Хай падыхае паветрам. Мілі, не выпускай кота! Усе выходзьце хутчэй! Удыхніце чыстае паветра. Прыслухайцеся да гукаў прыроды. Пахне смажаным куранём. А яшчэ гучыць, як тэлевізар. Ага. Круто! Здароў, Дэніс! Куп? І ты тут? І вы ў паходзе? Так, мы бунтары, як вы! Выглядае не надта па-бунтарску. Генры, ты шишку ад марожанага без сваёй тэхнікі не адрозніш. Ах, так? Ты я нават з тэхнікай круцейшы турыст, чым ты. Ха, дакажы! Пажыві ў лесе як сапраўдны вандроўнік хаця б суткі. Я ў справе, не табе са мной цягацца. Цешымся прыродай. О, бачыш, хто тут сапраўдны турыст. Сам убачыш, Деніс, прыбяры сваю пляцоўку. О, ужо прыбіраю. Дзе спадар кот? Пайшоў прагуляцца, мы пашукаем яго. І каб знайшлі. Дапамагчы, татусік. Давай, піражочак. Глядзі, вучыся, Мілі. Хіба гэта не звонку робіцца? Мне засталося толькі адну стойку паставіць. О, так ты палатачны майстар, Бёрд. Воля! Што? Нельга так хутка паставіць палатку. Га? Цукерка, дзе ты гэтаму навучылася? У лагеры для дзяўчатак. Праўда? Бацькі занятыя спаборніцтвам. Значыць, лес цалкам наш. Так! Глядзі, кот! Атрутнаму плюшчу карцела з табой сустрэцца, кот. Хіба гэта непрыемны водар сушаных фруктаў з арэхамі ў вакуумнай упакоўцы з абязводжаным алеем? Менавіта. А яшчэ ёсць сухая вада, калі захочаш піць. Не патрэбна ёй твоя касмічная ежа, Генры. Я сам злаўлю нам абед, як сапраўдны турыст. Вось як. Я таксама. Ха! Мне нават вудачкі не трэба. Буду лавіць, як лавілі продкі. Дзідай! Паглядзім, хто лепшы ў дзіднай лоўлі.
Асцярожна, гэта чырвоныя мурашкі. Калі патрывожыць мурашнік, яны ўчэпяцца ў цябе сківіцамі і ўпрыснуць атруту. Гучыць круто. Дэніс, саскоквай! А нам пора набраць дроў. Яшчэ адна? Ха-ха-ха, легкотня. А табе не шансуе, Бёрд? Осторожно, тата. Осторожно, ловец павінен быць дзёрзкі. Ужо скончыў, Бёрд? О, тата, погляди, медведяня. Не набліжайся, мілая. Напэўна, недзе тут яго мама, мы не хочам з ёй сустрэцца. Сур'ёзна? Гэта было на першым жа уроку ў лагеры. Ха, яшчэ адна. У мяне ўжо тузін рыб супраць тваіх. Нуля! Оба! Мядзведь! Ага, ты сапраўдны турыст, Генры. Як думаеш, хто гэта? Аднарог? Дыназаўр? Можа, лось, якога схапіў мядзведь? Я ведаю, хто. Павер мне, нам лепш ісці іншай сцежкай. На зямлю, Дэніс! А з вами што здарылася? Не пытайце. Хадзем, Дэніс, абед. Дзе ты быў, спадар кот? Фе, як ты агідна пахнеш! Нібы спадар кот сустрэў спадара скунса. Кабосьці трэба выкупацца. Куп, ты сказаў, вы прыгледзіце за ім. І прыгледзелі. Глядзелі, як ён запэцкаўся, яго ўджалілі, і ён уляцеў плюшч. Што ў нас на абед? Паміраю з голаду. Я таксама. У нас не будзе рыбы, але я набраў ежы на цэлы натоўп. Бургеры, хот-догі, рыбныя крэкеры. Агонь, агонь. У інтэрнэце мусіць нешта быць. Прыбяры гэта, Генры. 2 камянёў хопіць для іскры. І для пабітых пальцаў прызнай, што мой спосаб лепшы. Ні за што. О, нас гэтаму вучылі. Трэба ўзяць палачкі і пацерці. Бачыш? Вось моя дзяўчынка. Годзе, тата! Просто возьми запальничку. Ну, добра. Прыгатуем абед. Пахне смачненько. Рагу са штучнымі інгрэдыентамі. Хочаш есці? Вельмі. Я пайшла, татусік. У нас шмат. Хочаце паабедаць з намі, спадар Бёртенбургер? Ну, ідзі, калі хочаш, сыне. А я пакажу ім, як даюць рады сапраўдныя турысты. Усё добра. Ежа пераацэнена. Вось гэта настрой. Рыбных крэкераў? Мае любімыя. Хай ляжаць там. Нам не трэба, каб мядзведь прыцягнуўся сюды па каціны корм. Ай-ой! Што? Куп! Кот пабег за мядзведзем! Гэта мядзведь! Нічога страшнага. Ён украў каціныя крэкеры! Тады без шансаў! Хутчэй! Вось ён! Як няспынны іншапланетны кібарг! Трэба збіць кота са следу! Вось, мы падманулі яго. І медведяня ў бяспецы.
або ні. Не могу глядеть! Мама дома. Так, не тягайся з матулей природой. Мы вырытовали медведяня! Кот, вядзе їх до палаток! За мною, Деніс! Усе прочинайтеся! Прочинайтеся хутка! Тата, треба вибиратися хутчей! Що відбувається? Землятрус! Не, гэта кот! Лес атакуе! Хутчей! Усе наверх! Ого, у лагері такого ні разу не було. Ха-ха-ха! Солодких снов, кот! Прыснай, Бёрд! У мяне тут утульна, як дома. Утульна, але што гэта за паход, калі ты не можаш развесці агонь? Паехаць вучыцца ў лагер Мілі? Мультфільм агучаны студыяй «Гаварун Бай». Шчыра дзякуем Мацею Маланцыялі Неваяльковым, Валерыю Мяцельскаму, сям'і Анфімавых, Яўгену Бараноўскаму, Ігару Тарасу, Вячаславічу, Сергею Адзянцу, Сергею Еніну, Вітушцы і Ірыне, Іллі Мірончыку і ўсім фундатарам за падтрымку. Ha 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 ha!